Спіс членаў журы конкурсу ўражвае. Народныя артысты Беларусі Пётр Рыдзігер і Сергей Франкоўскі, загадчык трупы Вялікага тэатра Беларусі Наталья Акініна, загадчык кафедры спеваў Тацяна Цыбульская і заслуженная артыстка БССР Людмила Колос. Я еще, будучи молодой, тоже была участницей конкурсов Чайковского, конкурса Глинки, конкурса в Италии. Когда стала работать в Академии музыки в качестве заведующего кафедры и просто преподавателя, конечно, единственным и верным направлением в работе со студентами класса – это, конечно, участие в конкурсах. Перамагла ў намінацыі «Акадэмічны вакал жанчыны» навучэнка Мінскага дзяржаўнага музычнага каледжа імя Глінкі Вераніка Ляждзей. Дыпламантам другой ступені стала Марыя Шыдлоўская з таго ж каледжа. А таксама граматай была ўзнагароджана Ульяна Кузняцова з Маладзечанскага дзяржаўнага музычнага каледжа імя Агінскага. До этого конкурса я начинала готовиться с весны. Подготавливала меня мой наставник, который преподает в музыкальном колледже имени Глинки, Джамиля Георгиевна. И мы подбирали произведения Иоланта Чайковского, народная Волга-Реченка, русская народная. На второй тур, конечно же, произведение «Манюшка» из оперы «Вербум нобеле» Думка Зюзи. Очень красивый романс Рубинштейна «Блестит роса». У номінацыі «Акадэмічны вакал мужчыны» перамог Роман Зубараў з Гомельскага дзяржаўнага каледжа мастацтваў імя Сакалоўскага. Але не расстраиваюцца і астатнія удзельнікі, у якіх з'явілася добрая магчымасць заявіць пра сябе і набрацца вопыту. В первом туре я исполнял арию Мизгиря из оперы «Снегурочка», народную песню украинскую «Дивлюсь я на небо». Ко мне еще 16, поэтому надо просто готовиться, надо вокальное мастерство набирать. Вот и все, думаю, в дальнейшем будет хорошо. Пераможцы конкурсу атрымаюць магчымасць без экзаменаў паступіць у Беларускую дзяржаўную акадэмію музыкі. Але і ўсе астатнія удзельнікі паабяцалі, што паспрабуюць стаць яе студэнтамі ў будучым.